чаму беларусаў складаней навучыць? Беларушчыне ці густу? Я як бы беларускі патрыот. І мне хочацца, каб тут усё было лепей, чым ёсць зараз. Гэта таму, што ў іх так усё дрэнна, ці таму, што ў вас усё добра? У выпадку такой небяспекі рэальна пойдзеш добраахвотнікам? Чаму пра гэта кажа толькі Лукашэнка? Мы все гэта павінны абмяркоўваць. Так вот ЛСТР троху пераходзіць на прынты з кабанамі і карасямі. Ок, ок, кампазіцыйна нармальна, да, добра, давай, бомбім, пагналі. Апошняя навіна, якую зараз мы даведаліся пра ЛСТР, тое, што ўзноўленая праца з лідскай фабрыкай. Скажы, калі ласка, гэта таму, што ў іх так усё дрэнна, ці таму, што ў вас усё добра? Ну, не сказаў бы так адназначна, не выбраў бы ніводны варыянт адказу, таму што проста так атрымалася, мы патэлефанавалі, калі даведаліся, што, значыць, у іх змянілася кіраўніцтва. Я патэлефанаваў проста там амаль праз там 10 хвілін пасля таго, як даведаўся пра гэту навіну. І ўсё аказалася нармальна, там абсалютна адэкватны кіраўнік новы. Правда, ён зараз выконвае абавязкі як бы кіраўніка, дырэктара фабрыкі. І мы прыехалі, з імі паразмаўлялі, размова была максімальна канструктыўная, ўсё класна, ўсё. Яны гатовы супрацоўнічаць. Канешне, зараз не надта ў іх добра ідуць справы, але яны разумеюць, што трэба рухацца, трэба выпраўляць памылкі як бы свае, таму што мы лічым, што іх віна была ў тым, што ў нас не атрымалася такое больш цеснае, трывалае супрацоўніцтва. Вось, так што ўсё нармальна. Мы будзем рабіць і старыя мадэлі, якія рабілі раней, плюс будзем рабіць новае. Наколькі я ведаю, цяпер ёсць дамова на, зноў жа, невялікую партыю. 250 параў кедаў. Ці ёсць у цябе гарантыя, як ты, чаму ты думаеш, што не паўторыцца леташняя Санта-Барбара? Не паўторыцца, таму што калі мы прыехалі ў мінулым красавіку, гэта было, нам адказаў дырэктар сразу, што такая была фраза яго, а оно вам надо? Зараз такой фразы не было, і, значыць, все будзе класна. Яны, в принципе, і ў мінулым годзе было бачна, што не вельмі зацікаўлены, што мы для іх абуза, напэўна, неяк так. Можаш патлумачыць, што значыць, а оно вам надо? Ну, вам это трэба, вы бренд, вы хочаце рабіць. Чым праблема? Яны бачылі нейкую пагрозу палітычную? Не-не-не, я думаю, што тут дакладна справа не ў палітыцы. Просто, ну, падыход да таго, як там іх робяцца все справы такі, што лепей, каб не было чыйсьці ініцыятывы, лепей, каб было все як ёсць, скажам так. Ну, таму што, ну, навошта там камусьці рабіць нейкія праекты з іншымі там вытворцамі адзення, напрыклад, калі можна проста загружаць на гумы, цумы, абутак і прадаваць яго танна, яго і так набываюць, в прынцыпе. Такія шкеды проста звычайныя лідскія, яны каштуюць 24 рублі 50 капеек. У вас яны каштуюць 45 рублёў. Да-да-да. Вось набіць вось гэтыя калюмны, гэта павялічвае кошт кеду ў два разы. Патлумач, адкуль гэта цэнаўтварэнне? Я хачу сказаць, што да, дзякуй за пытанне, таму што яго шмат хто задае. Справа ў тым, што яны прадаюцца ў краме па там 25 рублёў, а мы іх атрымоўваем па тым жа кошце, калі што. Мы плацім падатак, транспарт, плюс друк, вось тых, нават калюмнаў, гэта такая, яна друкуецца спецыяльнай фарбай. Гэта не танна. Плюс мы рабілі іншую стельку, плюс мы рабілі там такую сетку ставілі, мы, в прынцыпе, іх апгрейдзілі адназначна. Па сутнасці, ну, так вот оно і атрымоўваецца, што кошт каля там 45 рублёў трэба прадаваць, каб хоць штосьці сябе там заставалася. Хаця там абсалютна мінімальныя грошы, там некалькі рублёў, літаральна, гэта праўда. Калі б яны нам адгружалі там, умоўна кажучы, за 10 рублёў, да, ну тут, канешне, гэта было б з нашай захаджэнага боку не зусім правільна. А, ну, мы па сутнасці іх проста набываем у іх оптам, хаця опт такі ж самы, як рознічная цана ў крамах. Ну,
неяк так все ў Беларусі арганізавана, вось і ўсё. Ці ёсць у цябе жаданне, ідэя раскруціць яшчэ які-небудзь такі вось стары культавы беларускі тавар? Ну, напрыклад, там лыжы Целіханы з гедымінам. Да, мы, дарэчы, вельмі шмат думаем пра тое, каб зрабіць калабы з такімі беларускімі рэчамі, скажам так, але гэта больш, напэўна, датычыцца швейкі. Мы збіраемся рабіць кашулі на дзяржаўных прадпрыемствах беларускіх. Мы збіраемся рабіць абутак іншага іншага плана, скажам, не кросы, да, не кеды, а і не лідскія, а штосьці больш такое, ну, падобнае на Timberland, больш такі зімовы абутак. У прынцыпе, ёсць у нас размовы з адпаведнымі вытворцамі. Думаю, што хутчэй за ўсё яны з'явяцца ў самы бліжэйшы час. Плюс мы думалі зрабіць калаб з мілавіцай, даўно хацелі. І гэта ж як бы таксама брэнд Беларусі. Гэта будуць станікі з рагнедай? Ну, не падумаем, можа там не будзе нават такога нейкага прынта, ці штосьці такое, просто будзе ЛСТР напісана. Ясна. Ты вось сказаў, што можа быць, гэта будзе проста лагатып ЛСТР на чымсьці. Як гэта ўвогуле расшыфроўваецца? Ты казаў дзе-небудзь пра гэта? Мы ЛСТР лічым, што гэта ніяк не расшыфроўваецца. Зусім так адказваем, хаця мне падабаецца, калі казалі, што гэта лепшыя сыны твоёй радзімы. Яшчэ раз як? Лепшыя сыны твоёй радзімы. А дочкі? Ну, вот неяк так расшыфравалі. Гендерна незбалансавана атрымліваецца. Ну, да, ёсць такая. Не зусім у духе сучасных трендаў феміністычных, але ну, неяк так. Ну, это твоя ідэя, ты прыдумаў. Там была доўгая гісторыя, і яно там некалькі разоў гэты брэнд пераймяноўваўся. А па выніку засталося ЛСТР, і нехай будзе ЛСТР. Нехай это будзе просто, ну, набор літр. Што такое Nike? Што такое, ну, Adidasler, там, Adidas. Што такое Puma? Ну, нехай просто оно будзе як набор літр, всё. А слухай, вось 5 гадоў таму назад ты ў інтэрв'ю казаў, што ты выконваеш вельмі шмат функцый у сваім прадпрыемстве, што ты і ідэі прыдумляеш, і канцэпты распрацоўваеш, і нават кур'ерскую дастаўку робіш. Цяпер я табе пазваніла дамовіцца на інтэрв'ю, і ты мне нешта расказваў пра ніткі, пра пастаўкі, пра тканіны. Скажы, нічога не змянілася, ці вось Лукашэнка жыве ў кожным з нас, што ты хочаш кантраляваць кожны этап вытворчасці? Ну, не тое, што я не хачу кантраляваць, проста так адбываецца, што атрымоўваецца, што часам мы не зможам знайсці кадры прафесійныя. Плюс я ўжо там таксама неаднойчы казаў, што айтішка вельмі цягне ад нас. Все адэкватныя людзі ідуць там тэсціроўшчыкі, праграмісты, там бізнес-аналітыкі. Это праблема. І для нас гэта, ну, гэта, ладна мы, да? А напрыклад, тое, што там актыўна ў гэту сферу ідуць, там дактары, настаўнікі. Ну, Беларусь, безумоўна, праз пэўны час, ну, атрымае вось такую праблему, што акрамя міграцыі з краіны шмат проста хто пераходзіць у тую з рэальнага сектара, ці там са сферы абслугоўвання, сходзіць у айцішку. То есть цяжка знайсці кадры, да, так? Да, безумоўна, цяжка знайсці кадры. Вось, таму, канешне, мы спрабуем неяк мадэрнізаваць нашу фірму, зрабіць яе больш такой, ну, каб паміж усімі ўдзельнікамі, паміж камандай больш-менш нармалёва размяркоўваліся функцыі, але не заўсёды атрымоўваецца. І, в прынцыпе, гэта не таму, што я хачу ўсё кантраляваць, ну, проста так неяк атрымоўваецца. Вось, ну. А в прынцыпе, вытворчасцю я займаюся найбольш, і мая зона адказнасці гэта вытворчасць. Першую чаргу. Крама, я тут і рэдка бываю на самай справе. І я не займаюся маркетынгам зараз, па сутнасці, асабліва. Але, ну, час ад часу прыходзіцца штосьці там глядзець, кантроліць там. Тая частка, на якую мы, як спажыўцы, патэнцыйныя кліенты, звяртаем увагу, гэта прынты. Вось хто іх распрацоўвае? Гэта ты сам, як і раней, ці ёсць нейкая каманда, ці ты, можа быць, прыцягваеш каго-небудзь? Можа быць, ты нейкія конкурсы абвяшчаеш у сацыяльных сетках, што прапануеце нам нейкія актуальныя, крутыя прынты? Як? Не, ну я, мне проста, ўвогуле, я люблю там дызайн і дызайн адзення. Гэта маё так хобі, тое ж, чым што мне вельмі падабаецца. Таму проста я гляджу за тым, што робіцца там, можа, што робяць і іншыя вытворцы там у іншых краінах, штосьці нейкія такія нейкія, скажам так, ідэі, яны, ну, вітаюць у паветры, скажам так.
Таму як бы просто я прашу зрабіць ілюстратара, дызайнера, пішу, канешне, нашы абмяркоўвы з камандай, што давайце зробім так. Давайце зробім так такі прынц, такім там некім з такой фразай, з такім неймінгам, да. І калі ок, всім все падабаецца, то мы просто робім замову ў дызайнера, і дызайнер рэалізуе нашы ідэі. Ну і плюс я шмат ведаю людзей, якія займаюцца канкрэтна дызайнам. Такія-то мае сябры, шмат хто з іх, і мне проста з імі абмеркаваць тую ці іншую ідэю, сказаць, што слухай, як ты думаеш, будзе нармалёва то все выглядаць? Ок, ок, кампазіцыйна нармальна? Да, добра, ну давай, бомбім, пагналі. Шмат крытыкавалі Нацыянальны банк Беларусі за тое, што замест таго, каб на купюрах друкаваць нацыянальных герояў, ён друкуе звяроў і будынкі. Вось, ёсць такое адчуванне, што зараз на прынтах ЛСТР таксама занадта шмат звяроў і занадта шмат будынкаў. І вось яшчэ раней, на пачатку вашай дзейнасці, ты таксама казаў і ў інтэрв'ю журналістам пра тое, што ЛСТР вельмі хоча прасоўваць у масы праз вопратку такія, ну, не самыя папулярныя, не самыя, так скажам, папсовыя гістарычныя постаці, гістарычныя, можа быць, сюжэты, падзеі. Там называлася, па-моему, што будзе лінейка з Эміліяй Плятэр, што будуць прынты прысвечаныя бітве пад Палонкай 1660 года. Ну, такая асветніцкая функцыя. Фактычна браўся выконваць асветніцкую функцыю. Зараз як бы мы бачым, што задаволіўшы такую патрэбу каля дэмакратычнай моладзі прынтамі з Каліноўскім і з Быкавым, ну, так вот ЛСТР троху пераходзіць на прынты з кабанамі і карасямі. У чым прычына? Ну, прычына у тым, што калісьці, калі мы пачыналі, у нас была такая ідэя, што мы як ну, вот ёсць, напрыклад, польскія мастакі Гродкер, там Мацейка, да, якія як бы так, скажам, рамантычна намалявалі там польскую гісторыю, да, скажам так, ну, прадставілі её, візуалізавалі, да. І мне, в прынцыпе, я не магу цябе параўноўваць з вялікімі там мастакамі, да, але у мяне такая была ідэя, што мы таксама візуалізуем беларускую гісторыю. І мы гэтую, в прынцыпе, функцыю выканалі. Гэта вот такая вот задача, якую мы выканалі сапраўды. Мы зрабілі прынты, прысвечаныя ўсім падзеям галоўным у беларускай гісторыі. І не хочацца паўтарацца. Па той жа Оршы у нас было там 4 прынты, прынта, здаецца. Гэта шмат. Па Грунвальду у нас там, можа, 3. Па бітву пад Валонкай мы рабілі. Эмілію Плятэр мы рэалізоўвалі. Каліноўскага мы таксама рабілі прынты. І не адзін раз. А таму я лічу, што мы, в прынцыпе, сваю нейкую такую сапраўды функцыю выканалі. Ужо дан. Ўсё, можна паставіць галочку. Адкуль з'явіліся звяры? Адкуль гэтыя карасі і гэтыя кабаны і птушкі? Ну, патрэба такая была з боку людзей. Яны прасілі штосьці такое больш, ну, скажам, нейтральнае, што ли. Таму зрабілі звяроў. Вось, але мы будзем увесь час звяртацца да гістарычнай тэматыкі. У нас будзе ў сакавіку новы прынт па бакэлаўскай тэматыцы, дарэчы. І гэта пакуль мы будзем існаваць, мы заўсёды будзем рабіць прынты, ну, на гістарычную тэматыку, безумоўна, прысвечаную там беларускім героям, асобам вядомым і так далей. Як ты лічыш, у беларускім грамадстве існуе кансэнсус па нацыянальных героях? Абсолютно упэўнены, што няма ніякага кансэнсуса. І, дарэчы, вось мы абмяркоўвалі інтэрв'ю святара Лепіна. Лепіна, ён жа таксама там выказваўся на конт постаці Каліноўскага не так даўно, негатыўна. А таму, калі нават людзі якіх можна назваць там свядомымі, ну, у добрым сэнсе гэтага слова, яны таксама ставяць знак пытальнік на конт пэўных асобаў беларускай гісторыі. Нам, дарэчы, таксама на конт Каліноўскага шмат пісалі негатыву ў каментарах. Таму я лічу, што кансэнсуса няма, і можа і в пэўным сэнсе гэта правільна, калі там на тых жа рублях беларускіх будуць друкавацца звяры ці архітэктурныя помнікі. У мяне няма адназначнага адказу на гэта пытанне. То бок я не ведаю. Можа, дарэчы, можна было б друкаваць пісьменнікаў, але вось гістарычных асобаў там князёў, напрыклад, я б напэўна не стаў бы. Ну, маё такое меркаванне. Таму што і кансэнсуса няма, трэба, каб усё ж такі
беларуская ідэя яна была аб'ядноўваючая для ўсіх, каб не было ніякіх канфліктаў, нават бандера, да? Хтосьці ставіцца максімальна фанатычна і лічыць яго героем, хтосьці не. Ну, Бандера такі не суперкласны, канешне, прыклад, ну, тым не менш. Пісьменнікі, штосьці такое нейтральнае, мне здаецца, ці там прырода, архітэктурныя помнікі, напэўна, больш правільна, чым друкаваць там тых людзей, хто ваяваў, хто праліваў кроў, так далей. Нават за свабоду. Ілля, скажы, калі ласка, ты вернік? Не, я не вернік. Не. Вось пра гэты прынт з Кастусём Каліноўскім «Тайная вячэра». Угу. Ты не баяўся абразіць пачуцці вернікаў тых людзей? Абсолютно, я быў вельмі здзіўлены, калі была такая рэакцыя, ну, типа, не то, што негатыўная, просто пісалі, што быццам бы гэта кагосьці там абражае. Мене гэта, шыра кажу, вельмі здзівіла. Не чакаў я так абсалютна. Ну чаму? Это ж відавочна, чаму гэта можа закрануць? Таму што гэта такая тайная та вечера, гэта частка такой поп-культуры. Шмат рабілі з гэтай карцінай всялякі, як гэта называецца, ну, скажам... Рэмейкі. Рэмейкі, да. Просто іх там неверагодная колькасць, тых рэмейкаў, там сотні просто. І чаму там яны нікога не крыўдзяць, да, не абражаюць, а у данным выпадку чамусьці, ну, быццам бы хтосьці там абражаецца. Не думаю, што гэта праўда. Просто людзі пішуць, каб, ну, шукаюць негатыву, пішуць это, негатыў у каментарах. Просто ў сучасным свеце вельмі цяжка штосьці ўвогуле, ну, кагосьці не абразіць цяжка. Таму што ты там даеш інтэрв'ю, там ці мы пісалі тэкст, а нам пішуць, а чаму вы не выкарыстоўваеце фемінітывы? Чаму вы там, значыць, там не робіце адзення для тых, для тых і для тых? Ну, типа, вельмі цяжка сапраўды рабіць адзення, ці не адзення, просто штосьці рабіць, каб нікога не абражаць. Ёсць нейкі рысы падабенства паміж Ісусам Хрыстом, які на арыгінале гэтай карціны, і Кастусём Каліноўскім? Ну, нехай кожны для сябе сам адказвае, не ведаю. Мне здаецца, што, напэўна, ёсць. Кастусь Каліноўскі – беларускі нацыянальны герой і галоўны нацыянальны герой, які памёр, які за нашы грахі, як Ісус Хрыстос. Ён памёр жа, сапраўды. Амаль што такой, як гэта, мучаніцкай смерцю. Ну вось, увогуле тэма паўстання 1863 года такая даволі скразная ў вашай творчасці, ў вашай дзейнасці. Ці сведчыць гэта пра тое, што менавіта Кастуся Каліноўскага ты лічыш бацькам беларускай нацыі? Я згодзен з гэтым, да, абсалютна. Я згодзен з тым, што Каліноўскі, без Каліноўскага ўсё было значна горш. І, канешне, там постаць Каліноўскага гэта міф, ну, не то, што міф, но які любая гістарычная падзея, гэта такая міфалагічная з'ява, скажам так. Але я лічу, што безумоўна у Беларусі будучыні павінен быць там помнік Каліноўскаму, пра гэта павінны казаць, што гэта беларускі нацыянальны герой, адназначна. Калі казаць з маркетынгавага пункту гледжання, хто лепш прадаецца, Каліноўскі ці Карасі? Думаю, Каліноўскі. Ну, у нас Каліноўскі. Вось, я думаю, што ў іншай краме, калі б мы прадавалі гэта у там галерея Мінск, да, там зрабілі б штось не свой там куточак і прадавалі б там тым людзям, якія там з'яўляюцца, якім падлеткам, то напэўна, яны б Карасей хутчэй набывалі, чым Каліноўскага. Але ў нас ўсё нармальна. Мы зрабілі там некалькі ўжо тыражоў, накладаў гэтага прынта, яго людзі набываюць і перыядычна пытаюць, калі ён там сканчваецца. Так што ўсё нармальна. Ну, Карасей таксама пытаюць. Карасёў вас нашмат больш разбіраюць. Я от прыходзіла, Каліноўскі вісіць, Карасёў не было. А зараз ужо Карасі з'явіліся. Ну, то, што просто Карасі вышываюцца, і таму ёсць заўсёды пэўны прамежак часу, калі, ну, трэба яго вышыць, там, пашыць, а з Каліноўскім Парсі яго просто друкуецца, прынт, і таму Парсі зрабіць Каліноўскага, таму Карасі ў нас кіпы меней.
ты працуеш у фэшн-індустрыі, правільна? Uh-huh. І закон фэшн-індустрыі такі, што кожны сезон новы тренд. Uh-huh. І вось нават калі ўзяць стрітвэр, у якім ну, uh-huh. ты працуеш, развіваешся, то таксама вось нават цягам апошніх гадоў там былі лагамані, унісекс, оверсайз, uh-huh. вось нейкія штукі. Калі вот паглядзець на нават на Эластэр ці на нейкія тваіх бліжэйшых канкурэнтаў, uh-huh. то ну што мы бачым? Зноў Каліноўскі, Калюмны, uh-huh. Пагоня. Uh-huh. Такое адчуванне, што ў нас, ты ведаеш, такая вось крама ў Тэхасе для каўбояў, дзе прадаюцца mm-hmm. толькі джынсы, боты mm-hmm. для каўбояў і капелюшы для каўбояў. Mm-hmm. Да, гэта такая справядлівая прэтэнзія да Элстэра, абсалютна я з гэтым згодзен, што нам трэба больш мяняцца, больш прапаноўваць навінак, абсалютна з гэтым згодзен. Гэта, дарэчы, да пытання пра звяроў, пра якіх мы там робім, мы стараемся неяк змяняць, прапаноўваць штосьці іншае, не толькі гістарычных там персанажаў. Але, канешне, тут наконт трендаў, я думаю, што тыя людзі, якія цікавяцца трендамі, якія за гэтым сочаць, яны ідуць крыху іншыя крамы. До нас ўсё ж такі прыходзяць тыя, хто каго, ну, прываблівае Беларусь ва ўсіх яе праявах, беларуская такая, скажам, тэматыка. І можа для іх не прынцыпова, што гэта худзі будзе оверсайз, не оверсайз, это для іх не важна. Мы стараемся гэта все ўлічваць. У нас былі там мадэлі оверсайз зараз, былі там спробы змяніць лекала, ці шотак, і мы гэта все будзем рабіць. Мы регулярна прапануем кліентам таксама верхнюю вопратку, там таксама камізэлькі, штаны, не толькі там світшоты і цішоткі, не толькі прынты. Але нашым кліентам гэта, ну, пакупнікам гэта не супер цікава, як мы гэта бачым, іх проста в першую чаргу цікавіць такая класічны ластэровскі асартымент. Ну, то есть яны ідуць па прынты. Яны не ідуць не па новыя мадэлі, а па прынты. Да, невялікі адсотак людзей ідзе за чымсьці новым, але іх не шмат. Асноўная маса прыходзіць і пытае тое, што мы рабілі калісьці. І мы ад гэтага якбы мы не можам, калі чалавек просіць у нас прынт па лесе, сказаць яму: "Стоп. Не будзем рабіць ніколі". Ну, калі такіх людзей шмат, ну мы робім, да, окей. Ну давайте задаволім попыт, скажам так. Ну гэта тады троху не пра моду, а пра умоўна кажучы, пра прадаваць бел-чырвона-белыя сцягі. Вот чалавек прыходзіць і кажа: "Дайце мне з Каліноўскім, дайце мне бел-чырвона-белы сцяг". Ну, мы павінны ўсё ж такі ўлічваць тое, што трэба нашым пакупнікам, што яны хочуць пабачыць. Это важна. Мы не ў той, мы не маем той статус, калі мы проста можам дыктаваць, скажам так, умовы. Ўлічваць тое, што, в прынцыпе, швейка, фэшн, лёгкая прамысловасць — гэта максімальна канкурэнтны рынак. І мы канкуруем, напэўна, найбольшай якбы ступені якраз такі з мас-маркетам зараз. Вот гэта нашы асноўныя канкурэнты. Тыя, хто Reserved, там все ты Вайкікі, зараз хутка адчыніцца H&M, Zara. Вось мне здаецца, што чалавек, які проста хоча набыць класную байку, якасную, больш-менш, ну, такую, якую ён будзе апранаць кожны дзень, ён падумае, ці ісці ў Элстэр, ці, напрыклад, ісці ў мас-маркет, да? Так там, вот, там, чалавек так павінен падумаць, і куды ён пойдзе хутчэй, як ты думаеш? Калі ён разумее, што Элстэр ему нічога новага не прапануе, ці ў Элстэра няма той канкрэтнай рэчы, якую ён хацеў бы, канешне, ён пойдзе там туды, дзе ёсць больш шырокі выбар вялікі, паедзе ў гандлёвы цэнтр, набудзе там Pull&Bear худзі. Думаю, так. Я думаю, што такая логіка ў нашых, в прынцыпе, пакупнікоў. Ось яшчэ ад вашых такіх пастаянных кліентаў, mm-hmm. ну, ясна, што даводзіцца пастаянна чуць пра што класныя прынты, mm-hmm. але людзі троху пачалі наракаць на якасць. Mm-hmm. У чым праблема, як ты думаеш? Усё роўна ваш цэннік, ён такі, ну, скажам, даволі высокі. Mm-hmm. Можа быць, дадаць 10% і рабіць і вельмі крутую якасць, ці вось за кошт гэтай незначнай эканоміі як бы пакутая якасць. Як ты бачыш вырашэнне гэтага пытання? Шчыра кажучы, я асабліва не чуў, можа, там не ведаю чагосьці наконт таго, што хтось наракае на якасць. Мне ніколі не даўно не казалі пра гэта нашы там пакупнікі. Ой, прадаўцы ў сэнсе. І мне ніхто не пісаў даўно, я не чытаў, што так і так, вось, калі ласка, звярніце ўвагу, што штосьці не так, што у вас там дрэнная якасць. Я думаю, што гэта не зусім праўда. Якасць у нас не ўпала. Мы набываем сыравіну ў таго ж пастаўшчыка, які раней, які 5 гадоў таму.
нічога не змянілася. Гэта самае дарагое палатно, якое ёсць у Беларусі, самае дарагое. Мы не можам набываць, напрыклад, трыкатажнае палатно з, умоўна кажучы, з Эстоніі, таму што мы будзем плаціць НДС, да? І гэта будзе значна даражэй, ну, разы, два разы. Таму мы, як бы, ну, скажам так, набываем максімальна класнае палатно, якое ёсць тут у Беларусі. А прашыў застаецца класным, мы ўсё кантролем, прынты друкуем таксама па максімуму. Таму мне цяжка вось як бы зразумець, у чым прычына. Ці ёсць у вас хоць што-небудзь кітайскае? Нейкія деталі? Нічога. Мы не прынцыпова ніколі не набывалі вось ты, скажам так, Promotex, да, там Fruit of the Loom і так далей. І мы заўсёды самі ўсё шылі. І хочу падкрэсліць, што мы рэальна заўсёды пакупалі самае дарагое палатно, якое ёсць у Беларусі, адназначна. Трэба канкрэтны выпадак разглядаць, што там не так з цішоткай ці там са світшотам. Можа там просто чалавек неправільна паправ. Катышкі з'явіліся. Ну, як што рабіць, каб не было катышак? Ну калі катышкі з'яўляюцца, ну напэўна гэта праблема з тым, што можа не чалавек неяк так суперактыўна носіць эту вопратку, цяжка сказаць. Глядзі вось пра streetwear. Так? Ну ясна, што гэта не тая вопратка, у якой ты там пойдзеш на афіцыйны прыём. Ну чаму можна? Можна? Конечно, гэта правільна, так зрабіць. Гэта ў духе трэндаў сучасна. Ну, там... Раскажы пра гэта, проста, ну, сапраўды ёсць такі трэнд, што зараз і ў тэатр ходзяць або ў чым і ў джынсах і ў красоўках. Да, да, ось ты як, ты за паніжэнне гэтых стандартаў ці за тое, каб стандарты нейкага такога афіцыйнай вопраткі, каб яны захоўваліся? Ці ты за тое, каб у вопратцы умоўна вот ЛСТР можна было пайсці хоць на прыём да англійскай каралевы? Ну, конечно, я за тое, каб да канкрэтна англійскай каралевы можна смела ісці з Каляновскім байко апрануў. Класна, можна смела ісці. Ну, правильна, калі няма ніякіх забабонаў да таго, што там чаму ты там апрануў тое і ці іншае. Ну, ёсць, канешне, нейкія стандарты. Дзіўна бачыць у працаўніка там, банка, не ў кашулі белай, да, а нейкім там світшоце. Можа, гэта не зусім правільна. Але так ці інакш, я думаю, што стрітвір, он павінен быць ну, усюды не павінна быць ніякай праблемы, што каб апрануць эту кашулю пайсці, ну, не кашуць, а світшот там у тэатр, думаю, што гэта цалкам абсалютна нармальна. Сур'ёзную хачу закрануць тэму. У адным з інтэрв'ю нядаўніх ты заявіў, што ў сітуацыі анексіі дакладна трэба ісці ваяваць і сядзець у акопе. Ось скажы, калі ласка, у выпадку такой небяспекі рэальна пойдзеш добраахвотнікам? Да, канешне, это я даўно для сябе гэта вырашыў пытанне, таму што сярод маіх сяброў ёсць шмат тых, хто, ну, у іх не такое адназначнае стаўленне да гэтай сітуацыі. Ну, я лічу, што да, трэба ваяваць за незалежнасць, за свабоду, безумоўна. Трэба праліваць кроў, як гэта не гучала б так сумна для кагосьці. Калі ўсё інакш, то нічога гэта не варта. Тое, што мы, напрыклад, мы робім. І ўвогуле, гэта ўсё, вся беларуская ідэя, гэта проста будзе размовы у Фейсбуку, ўсё. Ну, калі ніхтосьці не ваюе за свае там ідэалы, а ваюе выключна ў Фейсбуку, то гэта не варта нічога, гэта нуль проста. Проста гэта такія рэальна страшныя рэчы, абсалютна, таму што ну, мне вот, канешне, вельмі баліць сэрца за нашых там украінскіх сяброў. Тэма для мяне таксама вельмі блізкая. Я вельмі хачу, каб там ва Украіне ўсё было класна, рэшце рэшт. А, канешне, я лічу, што безумоўна Крым это украінская тэрыторыя, тут і Донбас. І мне вельмі шкада тыя неверагодныя там людскія страты, якія панесла Украіна, сваіх лепшых сыноў, там дзясяткі, там больш 10 тысяч ўжо пагібла, і гэта ўсё вельмі страшна, і гэта так бы тая тэма такая балючая для мяне, безумоўна. Калі пагроза незалежнасці насамрэч для цябе такая рэальная, то, напэўна, трэба нешта больш актыўна рабіць. Ну, ясна, ты не палітык, ты не можаш там гэта. Але, можа быць, тады трэба больш радыкальныя прынты друкаваць? Не-не-не, я хачу сказаць, што я думаю, што мы такіх канкрэтна палітычных прынтоў, да, скажам так, рабіць ніколі не будзем. Мы лічым гэта не зусім правільна, да. А справа не ў тым, што гэта вось бізнес, і мы там кудысьці не лезем, да. Ну, просто я хачу рабіць, першую чаргу, класны, камфортны, там, утульны,
прывабны бренд адзення, да? І я думаю, што калі мы будзем друкаваць там Крым, Украіна, гэта будзе ўжо штосьці, гэта канкрэтна будзе палітыка. Е лепей друкаваць проста на звычайных проматэксаўскіх там цішотках і прапаноўваць людзям. Это іншая абсалютна сфера, іншая сітуацыя, это не LSTR, скажам так. А нам класней, ну, лепей надрукаваць там сонца маладзікова, там са скарынай штосьці, там, я не ведаю, там, зарабіць альтэрнатыўную форму футбольную Беларусі. Ну, это наша функцыя вот у гэтым. Глядзі, ты казаў, што хочаш з'ехаць з Беларусі, бо сучасная генерацыя беларусаў табе не падабаецца в плане працы, в плане бізнесу. Разам з тым, ты кажаш, што ты гатовы памерці за Беларусь. Ну да, ну, да. У гэтым вот некі такі проста ідэалізм. Ідэалізм у тым, што я типа магу памерці за Беларусь. Ну, ты хочаш памерці за Беларусь, але людзі беларускія табе не падабаюцца. У гэтым супярэчнасць, але вось як? Абсалютна не так. Значыць, я казаў там інтэрв'ю пра тое, што ёсць, ну, сучасны стан, да? Ну, вот так вот зараз атрымоўваецца. Всё мяняецца неверагодна, ну, хутка, тут праблем няма, я думаю, што новая генерацыя будзе абсалютна іншая, не такая, як зараз, да? Ну, я не ведаю, мы ж кажам пра нацыю, пра беларусаў, да, не пра канкрэтную генерацыю, скажам так. Ну, Ну, ты казаў, што беларусы лянівыя, недакладныя, што яны не выконваюць дамоўленасцяў, і гэта вось наша генерацыя, гэта вось наша плюс-мінус людзі нашага пакалення. Наступная генерацыя это будуць нашыя дзеці. Як яны вырастуць іншымі, калі іх бацькі такія? Ну, добра, я вот хацеў бы дарэчы тут пытанне неяк праясніць. Справа ў тым, што я казаў пра тое, што я як бы беларускі патрыёт, і мне хочацца, каб тут усё было лепей, чым ёсць зараз. У Беларусі хапае праблемаў. Не толькі з выбарнасцю там улады, але і з тым, што зараз у грамадстве адбываецца, да? Якія ёсць людзі. Гэта праблемы, пра якія мы павінны як бы казаць. Я не лічу, што мае саўчыннікі нейкія дрэнныя ці там, не ведаю, ці суперкласныя наадварот. Я проста лічу, што хапае праблемаў, якія склаліся па той прычыне, што вот этот закансерваваны савок, вся вот эта дзяржаўная ўласнасць і шмат і адсутнасць канкурэнцыі зрабіла шмат з кім такую сітуацыю, калі чалавек нічога не хоча, і ён проста такі апатычны, флегматычны, яму нічога не трэба, і ён спадзяецца на падтрымку там кагосьці, шукае нейкай манны небеснай і так далей. І гэта трэба змяняць. Вось я пра гэта больш казаў. А пра тое, што памерці ці не памерці, ну, канешне, я там, ну, я кажу, што і для мяне Беларусь это такі святыя рэчы, і безумоўна, гэта для мяне важна. Нам трэба больш быць актыўнымі, да, старацца рухацца больш актыўна, да. Это дарэчы пра тое, што Лукашэнка казаў на апошняй размове. Чаму пра гэта кажа толькі Лукашэнка? Мы все гэта павінны абмяркоўваць і казаць, што давайце, сябры, працуйце больш. Мы замаўляем там лекала, а нам іх там два тыдні не аддаюць людзі. Што гэта за ерунда? Ну чаму так тут? І чаму мы звяртаемся да іншага канструктара і такая ж самая сітуацыя? А да трэцяга аналагічная. Чаму? Гэта больш характэрна для дзяржаўных прадпрыемстваў ці для прыватнага бізнесу? Для звычайных людзей, да. Проста нават ці мы, напрыклад, не можам пакінуць працаўнікоў, каб яны працавалі у час, калі, ну, пасля працы, скажам так. Ну, там ёсць нейкая праца, да, трэба яе зрабіць. Не-не-не, я пайду. Ну, канешне, мы прапаноўваем заплаціць больш грошаў за сверхурочную працу. Чамусьці людзі рэагуюць на гэта, ну, не хачу больш зарабляць, мне гэта не трэба. Мне хапае. Ну, што это за такая? Так не павінна быць. У Беларусі вельмі часта ўжываюцца такія маркеры, як еўрапейскі, славянскі і беларускі. І там, калі па гадах, то можна глядзець, дзе чаго больш, дзе чаго менш. Як ты лічыш, вось беларусы больш сябе адчуваюць кім? Я думаю, што беларусамі. Я думаю, што яны як бы разумеюць, усведамляюць чётка, што яны канкрэтна беларусы, з усімі тымі беларускімі прыколамі. І не пэўнены, што все так як бы рефлексуюць на гэты конт, да, скажам, разважаюць пра тое, хто яны там. Але я думаю, што славянскі фактар, ён такі максімальна, ну, мізэрны, да.
Ніхто там не думае, што ён там славянін, што мой там, значыць, мы там рускія, з намі браты там ці украінцы. Нік гэта ўсё ўжо засталося ў мінулым, мне здаецца. Пра еўрапейскі выбар, ну, все разумеюць, што тут ўсё ж такі не Еўропа пакуль што, да? Хаця я думаю, што шмат хто марыць, шмат хто сведамляе тое, што ўсё ж такі трэба неяк накіроўвацца туды, на захад. Вось. А што тычыцца вот беларускага фактара, ну, я думаю, што канкрэтна людзі разумеюць, што мы беларусы, вот, да, мы канкрэтна вось тут жывём у Беларусі. Вот у нас ёсць там Анатоль Ярмоленка, там Сергей Міхалок для кагосьці там Мулявін. Ну, типа беларускасць, яны разумеюць, што мы беларусы, канешне. Сярод беларусаў ёсць трэндсеттары. Можа быць, на каго вы арыентуецеся? Вось хто гэта? Гэта Ярмоленка, Міхалок, можа быць, Гуркоў, Саладуха, Ганна Бонд. Ці ёсць у нас нейкія асобы, якія вось нешта, напрыклад, апранулі і все такі паглядзелі: "О, і я такое хачу"? Ну, мы як бы не асабліва на кагось арыентуемся, хаця мы там сябруем з Віталём Гурковым даўно ўжо, шмат гадоў. І, в прынцыпе, мы б хацелі, канешне, каб тут не ведаю, не то што былі б селебрыці нейкія, але б, канешне, было б лепей, калі б у Беларусі жыло як мага больш людзей, якія чые там словы ці там тое, што напранулі, на штосьці ўплываюць. Гэта было б класна насамрэч. Таму што выбару, калі там людзі арыентуюцца на расійскіх нейкіх куміраў, там гэта не ок. Але, ну, не здаецца, што асабліва няма. Ну, зараз няма, атрымліваецца. Ну, да. Па сутнасці, так асабліва цяжка кагосьці узгадаць адразу. Ну, класна, калі б все арыентаваліся на Гуркова, шлі б там займацца ў залы спартовыя, там, спрабавалі там па-беларуску размаўляць, дбалі пра там мову, культуру і так далей, гэта ж было б супер. А ну, як ваша супраца з Гурковым пабудавалася? Хто каму плоціць? Мы даўно не рабілі сумесных рэчаў, хаця планавалі, мы стэлефанаваліся з ім на мінулым тыдні. Мы робім адзенне вось пад яго брэндам, прадаем, выплачваем яму там роялці, скажам так, і в прынцыпе неяк так. То есть вы яму плоціце за тое, што выкарыстоўваеце, ну, яго там фота ці яго выяву. Да. Вось яшчэ вяртаючыся да беларуса, вот як ты лічыш, у беларуса ўвогуле густ ёсць? Цяжкае пытанне. Густ. Ну, але вось ваш брэнд, вы з аднаго боку хочаце прывіць беларусам, ну, вось гэтую павагу, веды пра беларускую гісторыю, ну, з іншага боку, всё-такі як фэшн, вы і з густам працуеце. Вот як думаеш, чаму беларусаў складаней навучыць беларушчыне ці густу, густоўнасці? Ну, цяжка мне сказаць. Я насамрэч увогуле не разумею, чаму да сённяшняга моманту існуюць вот там некаторыя дзяржаўныя вытворцы адзення. Ну, то бок, я бачу людзі, якія там апранаюць штосьці, што зроблена, не ведаю, не буду называць прадпрыемства, да, там спецыфічныя там курткі, спецыфічныя, не ведаю, шапкі. Ну, ёсць пытанне да таго, што як так атрымоўваецца, што яны гэта набываюць. Навошта? Ну, можа, там супер танна, таму што зараз ужо ёсць і мас-маркеты всялякія і так далей. Ну, ёсць густ. Я думаю, што ёсць. Я бачу шмат класных інтэр'ераў у кватэрах беларусаў. Я бачу шмат людзей, якія класна апранаюцца. Думаю, што, канешне, ёсць. І густ — гэта такая штука, якую, ну, трэба навучыць людзей густу, скажам так. Трэба паказаць, як правільна, як патрэбна апранацца, да? Калісьці, калі БТ там трапіў у лігу чэмпіёнаў, футбольны клуб, то, канешне, паказвалі ўсе трыбуны, і такая чорная была маса, да, людзей, просто аднолькава апранутая амаль, што это, не памятам, калі які-то быў год, ну, досыць даўно. Мне здаецца, што зараз, калі будзе там БТ гуляць у нейкім турніры еўрапейскім, будуць паказваць трыбуны тых, хто прыйшоў на матч, на футбол, будзе іншая сітуацыя. Людзі сталі лепей апранацца, для гэтага ім зараз не трэба ехаць у Польшу там ці ў Вільню, да. Яны будуць, дарэчы, у Велстэр прыйсці апранацца. Зноў жа, гаворым пра беларусаў. Ты ў тым інтэрв'ю расказваў пра адмоўныя якасці беларусаў, і там я знайшла такое, што беларусы зайздросцяць, і няма такога, што ты вот пахваліш канкурэнта. Ну, што цяжка нам хваліць канкурэнта. І побач у гэтым жа інтэрв'ю ты кажаш, што вось, калі б не Елстэр, то беларусы б да гэтага часу хадзілі толькі ў майках Fruit of the Loom з надрукаваным арнаментам. Ну, гэта ты сказаў пра сімвал бай.
Ну, гэта ж выглядае, што і ты таксама не можаш пахваліць канкурэнта, таму што ну поспех сымбальбая адмаўляць немагчыма. Я просто думаю, што тут не трэба як бы змешваць гэта две штукі. Зайздрасць, ну, я не насамрэч не памятаю дакладна, што я там казаў пра зайздрасць. Ну, я думаю, што не ў мяне ніякай праблемы кагось там пахваліць, абсалютна. Ну, для мяне ніякай праблемы няма. Ну, я просто казаў пра тое, што ну вось такая такі быў стан рэчаў, што ну как, нам хацелася б, каб людзі апраналі больш рэчаў, якія канкрэтна вышытыя. Потому что это вышиванка. То есть, про конкретную проблему я казал, не больше, не то, что не хотел там какой-то там неяк зачапить, абсолютно не. Просто казал про то, что классно, как в Украине, когда мы робим что-то такое вышиваночную тему, это же вышиванка, до речи, неяк слово связанное с украинской, да, мовой, насколько я разумею, ведаю. А вышиванная кашуля в Беларуси называют, вот они вышиванка, да. І яна вышытая, там яна вышытая, у там Нарвегіі ёсць там бунат, як называецца, таксама вышыты, і шмат такіх прыкладаў ёсць, калі нацыянальны дзень, яно канкрэтна зроблена класна, якасна і прыгожа. І вось я просто пра канкрэтную сітуацыю расказваю, а не то, што там камусьці там зайздрошчу, абсалютна не. Ну няма такога ў цябе стаўлення, што вы такі круты брэнд, а сымбальбай такі шырпатрэб і друкуюць свае гэтыя прынты на кітайскіх майках. Ну, я не могу сказаць, што там... Ты ўвогуле канкуруеш з імі? Разумееш іх як канкурэнтаў? Успрымаеш як канкурэнтаў? Шчыра кажучы, не. Угу. Мы неяк давно як бы не тое, што арыентуемся на кагосьці іншага. Мы разумеем, што проста тыя людзі, як я расказваў пра вот, пас-маркет, яны хутчэй вось тыя людзі, вось тыя брэнды, з кім мы там рэальна канкуруем. Мы робім все ж такі больш такой фэшн, стрітвір і не сувенірку, конечно. А ці лічыш ты вот канкурэнтамі Марк Фармель? Самрэч, калі вось наш асноўны канкурэнт, якраз такі яны, ну, мне так падаецца, таму што яны робяць, в прынцыпе, цікавыя дызайны, ну, больш-менш, да, штосьці мне там, конечно, не падабаецца, штосьці не, это нормально. Мне здаецца, што яны, конечно, там, да, большай ступені з намі канкуруюць. А хто больш на каго глядзіць? Хто ў каго крадзе лекалы? Вы ў іх ці яны ў вас? Цяжка сказаць, не магу сказаць. Ну, я думаю, што яны, канешне, адсочваюць трэнды, яны ведаюць, што ёсць трэнд там на беларушчыну, да, то есть на тое, што зрабілі з тымі шкарпэткамі не так даўно. Джы там вот тут. Канешне, яны адсочваюць, але гэта проста такая вялікая, досыць камерцыйная структура, якая проста хоча як мага больш прадаваць, это нормальна. Ну, вось гэта лінейка з Віктарам Цоем, наколькі яна адэкватная для Беларусі? Это наш герой? Ну, да, у іх там былі, я бачыў таксама ў крамах і штосьці звязанае з всякімі типа святам 23 лютага. Ім все роўна, што прадаваць. Нічога дрэннага ў гэтым прынцыпе няма. Просто яны прадаюць все, што прадаецца. Прадаецца ДЖЗДЗ, яны будуць прадаваць гэта. Будзе прадавацца там георгіевскія стужкі так званыя. Будуць прадаваць іх, это бізнес. Это, ну, тут трэба цяжка штосьці казаць пра мараль. Просто ну, мы так ніколі не зробім. Ну, у цябе ж не так. У цябе ж ёсць ідэя і мараль. Безумоўна, да. Мы ніколі ж так рабіць не будзем, адназначна. Ну, я не магу сказаць, што ах, такія вот дрэнныя, да? Што ж вы робіце? Ну, у іх значна большыя ресурсы, значна больш буйная вытворчасць і так далей. Вось там крамаў неверагодная колькасць. Таму мы канешне, типа, з імі канкуруем, але я думаю, што яны пра нас асабліва не думаюць, але просто ведаюць, што там робіць ЛСТР, напэўна, хтосьці там з іх дызайнераў сочыць за тым, што робім мы. Я думаю, што да. Ілля, калі рыхтавалася да інтэрв'ю, я спытала ў некаторых сваіх знаёмых і калег, што ў цябе спытаць. І, ну, некаторыя ўвогуле не ведалі цябе, хаця ЛСТР, канешне, усе ведаюць. Але ўсе ведаюць аднаго з тваіх супрацоўнікаў, спадара Анатоля, самага мілага прадаўца. Да. Ну, я ведаю, што ён сваяк аднаго з тваіх, аднаго з чалавека з каманды і мае досвід працы менавіта з вопраткай, таму і тут вельмі паспяхова працуе. Калі глядзець больш глабальна на гэта, то я тут бачу такі круты прыклад антыэйджызму, асабліва што тычыцца фэшн-сферы. Вось. Але вось у вас недавно быў прыклад, калі вы ўдзельнічалі ў паказе «Каляровыя сны». Ці гатовы ты пайсці далей і працаўладкаваць чалавека с фізічнымі асаблівасцямі? Да, конечно, мне тут ніякай няма праблемы. Мы, дарэчы, заўсёды так максімальна
Ну, не бачым тут ніякай праблемы на самой справе. Ну, тут калі хтосьці з'явіцца, хто захоча з намі працаваць, і я не ведаю, як это правильно сказаць, там чалавек інваліда, да, ці як. З інваліднасцю. З інваліднасцю, то праблемы няма абсалютна. То есть вы адкрытыя для гэтага? Да, конечно, конечно. Мне, дарэчы, была такая гісторыя, што чалавек з Ліды, гэта называецца, Аўдзевіч. Аўдзевіч, Саша Аўдзевіч. Да. Яны зрабілі праект з лідскімі кедамі. Штосьці пасля нас. Мне писалі, што типа кшталту, ох, там паўтарылі, там, значыць, паглядзі. Я кажу, так класна, класна, што яны зрабілі, малайцы, супер. Ну, я ведаю, што яны такім чынам вырашаюць пэўныя праблемы свае, да, і гэта крута, гэта правільна. Мы толькі за тое, каб падтрымліваць тых, каго па тым ці іншых прычынах не падтрымлівае, напрыклад, тая ж самая дзяржава. Вось, максімальна пазітыўна мы хочам, каб все было класна. І калёровыя сны мы таксама... Я не магу якбы сябе хваліць і казаць, што я такі малайчына, але мы так досыць сур'ёзна іх падтрымалі, можа там нават найбольшай ступені сярод усіх удзельнікаў фінансава. Вось. А, то есть это быў не просто паказ дзяцей-сірот да, з інваліднасцю, гэта... але вы гэтую вопратку ім і... Дарылі, да, мы шмат зрабілі. Я не ведаю там, ці хтось зрабіў больш. Вось. І яны нават прапаноўвалі нам часткова кампенсаваць выдаткі, да, то, што мы там... фінансава неяк все выкупіць, мы адмовіліся, ну я адмовіўся і просто, ну, ёсць рэчы, які бы больш важныя, чым тыя ж самыя грошы, ёсць там мараль, там, не ведаю, Беларусь, якбы як бы гэта пазасна не звучала, мы сапраўды лічым, што і я, і тыя, хто са мной супрацоўнічаюць, што мы якбы выконваем пэўную функцыю, і нам важна, каб гэта ўсё працягвалася. Цяпер у Беларусі існуе шмат нацыянальна арыентаваных ініцыятыў, але якія патрабуюць фінансавых укладанняў. Ось, як ты лічыш, хто павінен іх фінансаваць? Бізнес таксама нацыянальна арыентаваны, не ведаю, гранты нейкія замежныя, ну альбо на талацэ ўсім народам па рублю скідвацца. Думаю, у меня есть однозначное питание, что бизнес повинен финансовать. Ну, той же самый ЛСТР. У нас, на жаль, покуль что не шмат было таких подобных инициатив, подтримки таких проектов. Але мы про эту вещь сейчас думаем. И в ближайший час будут такие проекты. Я лечу, что бизнес, да. Ну, то бок, коли там продается тишотка и частка с этой суммы, да, выплачваецца і ідзе ў падтрымку нейкай ініцыятывы, то гэта правільна і так і павінна быць. Ну вось 25 сакавіка, так? Вялікі краўдфандынг. Mm-hmm. Ну ёсць такое адчуванне, што ЛСТР троху дыстанцыянуецца ад гэтага. Скажы, ну, нас ніхто туды не запрашаў. Абсалютна. Мне ніхто не пісаў на конт падтрымкі. Ні адзін чалавек. Вось і ўсё. Калі напішуць, пагадзімся. Нехай звернуцца. Неяк так. Ну і не то, што я такі от... Калі ласка, я такі суперважны персанаж, калі ласка. Напишите. А можа быць, вы самі павінны звярнуцца? Ну, мы будзем рабіць, безумоўна, рэчы, прысвечаную гэтаму, гэтай падзеі. У мінулым годзе мы прысутнічалі там на каля опернага. Думаю, што будзем мы таксама прысутнічаць. І мы шылі сцягі для чырвона-белай у падтрымку. Але хацелася б неяк больш з імі, з арганізатарамі, больш супрацоўнічаць. І каб хацелася, каб ініцыятыва на концу працы з намі ішла ад іх. Неяк так. Это вось маё такое персанальнае, такія мае персанальныя думкі. Я нічога супраць не маю, з радасцю пагаджуся. Але нехай просто мне скажуць, патэліць, давай, Ілья, калі ласка, дапамажы, там, можа, зробім, можа. Калі гэта будзе з радасцю, а калі не, будзем падтрымліваць рэчамі. А, дарэчы, я, здаецца, не я, ну, як бы, скажам так, праз мяне грошы пэўныя пайшлі туды на падтрымку краўдфандынгу. Ілля, вось у сацыяльных сетках і ўвогуле ў інтэрнэце не так шмат інфармацыі пра цябе асабіста. Угу. Можаш нешта пра сябе расказаць? Адкуль у цябе ўвогуле вот любоў да беларушчыны? Адкуль ты паходзіш? Ну, я нарадзіўся ў Берасці. Угу. Вось, вучыўся тут, потым паступіў у ВНУ, БДУ навучаўся.
Ну, неяк мяне заўсёды цікава быў дызайн адзення. Неяк это было маё прызначэнне, ну, прызванне, да. Напэўна, я так это адчуваў. І тым больш мая маці, яна была звязаная з лёгкай прамысловасцю, а бацька мой архітэктар. І тут типа як супала швейка плюс дызайн. Ну, пэўны час, пэўны момант я зразумеў, што мы паехалі на Грунвальд у 10-м годзе. І я зразумеў, што нічога тут такога класнага ў Беларусі няма ў плане мерчу нацыянальнага. Няма ніякіх там прынтоў цікавых. І калі прыехаў, там 2 гады яшчэ разважаў, як гэта ўсё рэалізаваць, ну, у 12-м годзе мы пачалі там працу. Так што неяк ўсё так само сабой адбылося. Потым я звольніўся з дзяржаўнай працы, я працаваў у сферы геалогіі, мы рабілі от пад лінію метро, геалагічнае гэта ізыскання. Таму неяк так ўсё адбылося. Потым адкрылі сваю швейку і закруцілася. Не, ну, швейку адкрылі мы гады праз 3 пасля таго, як ужо брэнд быў, ужо існаваў, ужо быў досыць вядомы ён. А спачатку проста звярталіся да нейкіх прадпрыемстваў на аутсорс, так? Было шмат праблемаў там, дарэчы, заўсёды з нашымі падрядчыкамі, скажам так. Ты казаў, што сам не вельмі любіш апранацца ў вопратку ЛСТР, таму што і так яго вельмі шмат у тваім жыцці, але часам носіш нейкія бракаваныя, ну, альбо нейкія пробныя адзінкі, якія проста, каб не выкідваць. Вот раскажы, у чым ты зараз апрануты? ЛСТРовская наша цішотка, там дзесьці ёсць лэбл, можна пашукаць. Там мы шылі, это вось мой сябр, які заўчасна памёр. Хварэў ён на анкалогію, мой сябр блізкі, адзін з самых дарагіх. На жаль, яго ўжо няма з намі, і ён быў такім вялікім фанатам маркі, яго было шмат нашых рэчаў. Вось вырашыў, я ведаю, што ён там дзесьці, напэўна, з неба глядзіць на мяне, ну, спадзяюся. І гэта проста ў яго in memoriam. Ну, гэта проста адзінкавы варыянт. Да, это адзінкавы варыянт. Вырашыў. Можа быць, варта сказаць, як яго завуць? Завуць яго Дмітрый Ульянцаў, прозвішча. Ну. Думаю, што і бацькі яго будуць глядзець гэта інтэрв'ю, таму неяк так. Бліц. Кароткія пытанні і кароткія адказы. Апошняя кніга, якую ты прачытаў? Так, апошняя кніжка, яна называецца «Думай хутка, вырашай, думай павольна, вырашай хутка». Тры модныя трэнды вясны 2019. Я думаю, што будзе працягвацца трэнд на оверсайз. Я думаю, што будуць такія колеры, не такія прыгрушоныя, штосьці такое неяркае будзе ў трэндзе. І будзе папулярная вышыўка, я думаю, што. Пагоня ці калюмны? Цяжка выбраць. Ну, думаю, што, напэўна, пагоня, да, пагоня, канешне. Гедымін ці Каліноўскі? Ой, я думаю, Каліноўскі, да, Каліноўскі. Ніякі ён там не польскі патрыот, нацыянальны герой Беларусі, адназначна. Так што Каліноўскі. Святлана Алексіевіч ці Васіль Быкаў? Быкаў. Вогуле Быкаў – та чалавек, дзякуючы якому я прыйшоў да Беларушчыны. І Быкаў это вогуле там проста чалавек, якога вось каго і можна друкаваць на беларускіх грашыма, да? То гэта Быкаў, значна. Красоўкі Фред Перри ці лідскія кеды? Я не ведаю, што Фред Перри красоўкі не галоўныя, якбы іх, ну, Фред Перри за іншыя любіць, скажам так. Ну, канешне, лідскія, да, безумоўна. Архітэктурны сімвал Менска. Адназначна, думаю, што ось брама, ну, не брама, варота ў горад. Тут дві вежы, скажам, не ведаю, як правільна называць. Жоўтыя вазы, не? Жоўтыя вазы таксама класна, насамрэч. Мне здаецца, што правільна, крута, што гэта вся гісторыя адбылася з імі. Шмат хто зараз лічыць, што гэта таксама такая частка мінскай сімволікі. Чому б не? І я ўжо нават, калісьці мне здавалася, што крута, што дрэнна, што іх пафарбавалі ў жоўты, а зараз я езжу і думаю, ну, жоўты і жоўты. Типа, такая фішка нейкая таксама ў гэтым ёсць. На чым ездзіш, дарэчы? Ну, у мене машына. Я на машыне. Якая? Рено у мене такая абсолютно. Не преміум класа машына. Можна сказаць, што надварот. Так што тут я блізкі да народа, скажу. Самая далёкая кропка ад Беларусі, дзе табе даводзілася пабываць?
Самое далекое. Так. Ну, я не так далёка і... Ну, в Барселоне был я. Думаю, что это самая далекая пробка. Это был бизнес или отпочинок? Это был отпочинок, еще на вот Элстера не было, когда я там отпочивал. А, нет, был уже Элстер, был, да, был Элстер, это был год 12-й. Ну, да, думаю, там Барселона, да. А, вечер субботы. Театр? Боулинг? Ти Netflix? А, театр, да, театр. Ну, почему бы не Копаловский, классный театр. Тем больше там керівництво змінилося на днях, як ми ведаємо. Латушка. Латушка, да. Ну, поважаний чоловік, думаю, що буде добре там. У Іллі Аксьонова, який керує компанією Елестер, ми забрали ось такі кеди. Яни ліцькі, справжні і з калюмнами. І готові їх розіграти в нашому конкурсі. Умови конкурсу. Вам під гэтым відео треба написати коментар. Все, як завсёды. У яким пропонувати, кого ще ми можемо проінтерв'юрувати. З ким зробити інтерв'ю. Можете писати одного чоловіка, двоїх, троїх, кільки завгодно. Після випадковим чином ми оберемо переможцю, узгоднім з ним помір гэтых кросовок, і так само гэта буде хлопець ці дзяўчына, мужчына ці жанчына, і зв'яжемся з ним і презентуємо.